Добрага вечара. Добрага вечара. Што робім сёння? Сёння у нас персона. Сёння мы праходзім далей тартар. У нас у самой гульне мы уже глыбока капец. 65 ўзровень, 80 гадзін унутры гульні. Мы зараз займаемся тым, што прасоўваемся ў тартар як мага далей. У нас не тое, каб хапае шмат ресурсаў, але мы спрабуем дабрацца до самага канца. Магчыма, у нас гэта не атрымаецца. Магчыма, нам патрэбна будзе прайсці праз ворага, якога мы ніяк не пройдзем, альбо не ведаю, просто нам будзе зачынена далей. Дрэнна, што нельга ставіць лайки. Так, на жаль. Але магчыма галасаваць за гульню, якая будзе нам пятнічны стрым. Вітаю. Вось. Што робім? Мы паспрабуем дабрацца як мага вышэй. Гэта значыць, што мы будзем выкарыстоўваць усе рэсурсы, якія ў нас ёсць па магчымасці. Магчыма, вось справаздача нейкая яшчэ засталася. Мы папярэдні раз знайшлі апошні дакумент са старых дакументаў унутры усяго тартара. Я лічыў, што гэта на гэтым будзе і ўсё. Ці магу я стрыміць адначасова ў твічы і на ютюбе? Гэта тэарэтычна магчыма, але мне патрэбна падрыхтаваць налады. І больш за тое, на жаль, у мяне ёсць узнагарода на твічы, і я думаю, што ёсць верагоднасць, што людзі будуць у асноўным усё роўна знаходзіцца на твічы, таму што магчыма галасаваць і атрымаць узнагароды ёсць толькі тут. А на ютубе такой магчымасці няма. Так. Добра. Мы атрымалі ад яе новы квест. Дзе мы зараз? Мы дабраліся да 206 паверха. Гэта да халеры далёка. Давайте паглядзім прыкладна. Мы дабраліся, найбліжэйшы тэлепорт знаходзіцца на 203, але мы дабраліся да 206. Прыкладна, калі так паглядзець, мы дзесьці за палову. Так, мы трошкі за палову перабраліся ў гэтым рэгіёне. То бок прыкладна яшчэ, я так зараз прыкідаю, 10-20 паверхаў, і мы апынімся ў канцы гэтага рэгіёна. Магчыма, гэта будзе наш апошні рэгіён. Магчыма, не. Гэтага я не ведаю, на жаль. Вось, але за адну ноч мы спрабуем прабрацца як вось літаральна як мага далей. Так, што у нас па персанажам? Можа, нам трэба зараз каманду іншую сабраць. Прыбярэм усіх, будзем ацэньваць зараз па рэсурсах. Асноўны рэсурс у нас мана, за якой асноўная праблема, якая нас затрымлівае. У нас ёсць Юкара, якая з'яўляецца нашым лекарам. Возьмем яе. То у нас яшчэ можа быць добрым зараз у каманду. Я бачу, што у нас у Міцуру яшчэ даволі поўная мана. Я нават здзіўлены, чаму так. І возьмем, давайте, да гэтай каманды. У Міцуру лёд, атакі льдом і толькі. Мне падаецца, больш нічога такога няма. А іх зараз недасяжная. Можна ўзяць карамару, але ў карамару, на жаль, мана сыходзіць вельмі хутка. Плюс ён даволі нізкага ўзроўня. Давайте возьмем карамару, можа трошечкі яго падмацуем па прозе. Добра, ёсць каманда. Мы гатовыя, ідзем далей. Нам у асноўным, з-за таго, што карамара зараз нізкага ўзроўня, я прапаную пакуль што змагацца з ворагамі. У асноўным мы ўжо пад канец забівалі ўжо змаганне з ім, бо не вельмі патрэбна рэч. І яшчэ мне цікава адна рэч. Дайце мне момант. Зараз я возьму. У мяне, на жаль, з-за таго, што на новы комп усё пераехала, то от з'ехаў таксама. Трошачкі яго. Оп. Ось прыкладна так. Удала. Ёсць. Так. Што робім? Трэба сэканоміць, у ідэале трэба сэканоміць ману карамару, таму што я б жадаў, каб ён з намі пабыў некаторы час. О, яго нават зброя костка зараз. Трэба паглядзець, мне падаецца, у яго ёсць яшчэ лепей нешта. Гэта костка. Мне цікава, якім чынам я вяртаў ману ў амаль усім персанажам. Нават я ўпэўнены, што я выкарыстоўваю усю ману на ўсіх персанажах амаль.
Так, бойкі простыя, але мана важней. Карамару. Что у тебя? У тебя костка есть, и вось есть. Угу. Высокая верагоднасць крыта ў гэтай косткі. Там мы пакінем яе. Бо тады можна больш фізічных атак наносіць. Дадатковую ману яшчэ узялі. Ёсць у нас нешта, што будзе вяртаць яму ману па крыху? Не бачу, не бачу. Не? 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 Не бачу такого. Ну, добра. Можа яшчэ. Яго... Не, зброя і так ёсць. Міцуру. Добра ўсё. Ой, добра. Так, гэты паверх мы ўжо ведаем поўнасцю. Але я ўсё яшчэ буду забіваць ценяў. Будем пакрыху опыт грамару падымаць, ён адстае амаль на 10 узроўняў. Зараз я со сваімі атакамі звычайнымі атрымаю па галаве. Для тых, хто можа не ведае і не знаём з гульнёй, для зараз невялічкі апдейт, потому што адбываецца ў гульне і падзеях, бо падзей да халеры. Асабісці зараз мы такім спецыяльным моманце гульні дзесьці блізка да канца яе знаходзімся, але ўсё яшчэ шмат адчыненых пытанняў, і гэта не той, каб, ведаеце, часцей гульні пачынаюць ісці ў канец, і падзеі паскараюцца, і у цябе літаральна там 2 бойкі, вы апошняга боса ўжо лупцуеце. Тут не, тут зацягнута ў часе, і ёсць адчыненыя пытанні па падзеях. Асноўнае сюжэт гульні круціцца вакол нашых персанажаў, якія маюць асаблівасць, яны могуць кантраляваць персону. Гэта ўвасабленне іх баявога духу і таксама адлюстраванне іх характару. Галоўны герой з'яўляецца асабістым нават сярод гэтай асабістасці, на здзіўленне анімэ. Вось, ён асаблівы ў тым плане, што яго персона, яна нулявая. Ён адзіны персонаж з усіх, хто можа запаўняць сваё месца для свайго характара, можа замяняць любой персонай, якой пажадае. Гэта значыць, што яго характар, скажем так, плаваючы, яго характар не адзначаны на зусім. Вось, гэта таксама ўвасабленне нас як гульца, наш аватар у гульне. З-за таго, што мы можам быць вельмі розныя, то галоўны герой у персоне і ў 3, у 4, у 5, я не ведаю наконт першай і другой, яны маюць вось такую асаблівасць. Вітаю, Рагана. Я зараз хуценька кароткім варыянтам распавядаю увогуле падзеі гульні, такое абыходзячы асноўныя куты, якія ёсць у ёй. Пакуль мы будзем прабіваць тартар. Дык вось. Галоўны герой з'яўляецца асаблівым нават сярод гэтай групоўкі, і мэта групоўкі большую частку гульні была ў тым, каб перамагчы ценяў. Ценяў мы зараз з імі змагаемся, гэтай істоты, якія мы зараз лупцуем, вось гэта яны. Яны збіраліся з-за таго, што галоўным героем не было вядома, адкуль узяліся цені. Ім было вядома, што існуе такое месца, як тартар, у якім мы зараз знаходзімся, якое прыцягвае ценяў і, магчыма, з'яўляецца іх як вульем, месцам, адкуль яны лезуць. Гэтыя цені могуць рабіць так, што людзі у звычайным сусвеце, зараз наконт развала сусвета яшчэ раз павяду, людзі страчваюць сваё жаданне жыць, скажам так. Гэта назвалі сіндромам апатыі. Цені, якія нападаюць на людзей падчас цёмнай гадзіны, вяртаемся да гэтага моманту яшчэ трохі пазней, якія нападаюць на людзей, яны згубляюць іх душу. Альбо жаданне жыць, альбо як пагарнееце. Гульня дакладна не гаворыць, як гэты працэс адбываецца. Так, я думаю, зараз мае сэнс выкарыстаць усё ж такі персону. Добра. Вось.
персонажы бачылі магчымасць перамагчы увогуле ценяў у тым, каб кожную поўню, кожны поўны месяц з'яўляліся асабістыя цені, якія з'яўляліся малі велізарную моц. І іх было 12. Нам было вядома, што іх будзе 12. Мы збіраліся пазбавіцца гэтых 12 ценяў, забіць іх, і такім чынам выратаваць сусвет, бо было меркаванне, што калі забіць усіх іх, то знікне цёмная гадзіна, да яе мы вяртаемся зноў трошки пазней, і ўсё будзе добра. Апынулася, што гэта не так. Апынулася, што знішчыць ценяў не тое так проста, і што яшчэ горш, мы рабілі нават горш тым, што забівалі гэтых ценяў. Забойства кожнай з ценяў збірала іх разам, замест таго, каб забівала іх зусім. Такім чынам атрымалася, што ўсе гэты 12 ценяў моцных, аркан, сабраліся разам і стварылі істоту, якая называецца як прадвеснікам смерці. Калі гэты спрадвеснік з'яўляецца ў сусвеце, ён прадвяшчае надыход Нікс, багіні цемры, якая прыйдзе, і вось тое, што з людзьмі адбываецца, яны атраплялі, атрымлівалі сіндром апатыі, то бок страчвалі гэтую душу. Гэта адбудзецца адразу з усім сусветам імгненна. То бок сам факт яе з'яўлення ўсё пагаршае ў некалькі разоў. Гэта тое, што мы зараз ведаем. Мы зараз у персанажаў няма аніякіх шансаў на перамогу у данным выпадку. Мы не ведаем, як перамагчы гэтую праблему, мы не ведаем, як перамагчы Нікс. Мы не ведаем, як спыніць цёмную гадзіну. У нас ёсць адзін варыянт, як спыніць цёмную гадзіну. Але трэба распавесці трошки больш пра тое, што такое цёмная гадзіна. Цёмная гадзіна — гэта адна гадзіна паміж бягучым днём і наступным. У гэтую гадзіну адбываюцца усе вось зараз мы змагаемся падчас гэтай цёмнай гадзіны. Гэта вельмі асабісты стан сусвета. Так, зараз цемру па ўсім ворагам, бо іх занадта нешта. Гэта вельмі асаблівы стан сусвета. Усё наваколле змяняецца, становіцца бачна цені, і падчас гэтай гадзіны магчыма выкарыстоўваць персон. То бок, наколькі мне вядома, па-за персонамі, па-за цёмнай гадзінай персонамі карыстацца немагчыма. Так, мы ні халеры іх не прабілі. Давайте, можа, пашукаем... О, нормально, падайдзем. Зараз з-за таго, што ворог такі больш складаны, я лепей сканцэнтруюся на іх. Ці ёсць у мяне святло? Жадаю вось гэта. Пабачым зараз, ці атрымаецца, можа, святлом праб'ем. Не, я не только лечится от святла. Алера. Вось. Пазбавіцца ад цёмнай гадзіны мы можам. Ёсць адзін шлях. Але гэта значыць, што як толькі мы пазбаўляемся ад цёмнай гадзіны, мы забываем усё, што адбывалася за ўвесь яе час, то бок усе нашыя магчымасці, асаблівасці, нашыя адносіны, а ўсё, што будавалася падчас цёмных гадзін, усё гэта будзе знішчана. Для персанажаў яна проста быццам бы як ніколі не існавала. Вось. І гэта значыць, што мы зробім яшчэ горш. Мы не будзем ведаць, што будзе надыходзіць Нікс, то бок гэта таксама веды, якія на нас ёсць з-за таго, што існуе цёмная гадзіна. Як толькі мы пазбаўляемся цёмнай гадзіны, мы нават не ведаем, што нас заб'е, калі яно нас заб'е. І да надыхода Нікс засталося некалькі месяцаў унутры гульні. Вось, да гэтага ўся справа ідзе. Веснік смерці прапанаваў нам вось гэтую альтэрнатыву. Альбо вы пазбаўляецеся ад цёмнай гадзіны, і вы застаецеся, просто вы нават не будете ведаць, калі вы загінеце. Просто это адбудзецца імгненна для вас. Альбо вы спрабуеце жыць сваё жыццё быццам бы так, што вы не ведаеце, што вас прыйдзе і заб'е Нікс. Ну, то бок, вы сустрэнеце сваю смерць, ведаючы аб яе надыходзе, ведаючы да дакладнага моманту. Вось, і гэтае філасофскае пытанне, з ім нас і пакінулі. Мы зараз даволі істэрычна спрабуем прабіць тартар, таму што ў ім могуць быць адказы на нашы пытанні. Ён можа падказаць нам, як нам перамагчы Нікс, магчыма. Можа, ніякіх адказаў туды няма. Я займаюся хернёю зараз. Так. Маланку давайте спрабуем.
А ёсць хтосьці, хто можа маланку па ўсіх ударыць адразу? Ну, не бачу. Гэта прыкладна наш зараз расклад. Ёсць яшчэ шмат мелкіх дэталяў, але гэта асноўная канва сюжэту. Так. Ці ёсць у нас... Не, трэба пачакаць. Калі... Вось. Зараз яна ходзіць. Мы можам палячыць усіх. Бо трошки по здароўю нешта нізка. Ворагі зараз простыя. Мы даволі моцна для гэтых узроўняў. Таму перамагаць гэта ўсё нам невялікая праблема. Але я эканомлю рэсурсы. Тады далмаем тое, што яшчэ не зламалі. Так. Будзем глядзець, як будзе адбывацца. Асноўны час у гульні ідзе па-за межамі цёмнай гадзіны. Пад цёмную гадзіну мы можам стартер біць колькі заўгодна, але ў нас не бясконцая энергія. Ось, якую мы выкарыстоўваем нашыя заклёны і ўсё. Ну, заклёны на гэта нават і неправільна гаварыць, гэта магчымасці персоны. Так, тэургія. У цябе ёсць тэургія на ўсіх ворагаў? Не, няма. Давайте тады цемру на ўсіх. Не ведаем, якія слабасці ў ворагаў. Так, гэта недастаткова, гэта не слабасць. Шукаем слабасці далей. Зараз тое, што я ў бойцы раблю, гэта я шукаю слабасці ворагаў у асноўным. Ёсць у мяне нешта? Не, толькі на аднаго ворага. Я шукаю гэтыя слабасці, каб актыўна іх выкарыстаць. Кожны раз, калі вораг атрымлівае атаку элементам, да якога ён мае слабасць, ён падае. О, вось, альбо вось так. Усе ворагі апракінуты, і такім чынам я магу рабіць агульную атаку, якую выконвае ўся каманда. Это тое, што я збіраўся атрымаць. Атака вельмі моцная, таму хутчэй за ўсё яна звычайна на гэтым скончыла. Бойка ў прынцыпе на гэтым скончваецца. Максімальны запас маны падвысілі. Яшчэ ёсць месца на гэтым паверсе. Даволі вялікі паверх. Паверхі адрозніваюцца, напрыклад, нават не паверхі, а рэгіёны. Мы зараз знаходзімся даволі ў такім дзіўна выглядаючым рэгіёне візуальна. А пятай персоне каток. Персона ці персонаж? Персонаж. Ён з'яўляецца... Я не памятаю, якая у каточка персона. Я памятаю, як яна выглядае, але там па тыпу як Зорро, па тыпу як такі іспанскі... Мститель, нешта такое, але там як прототип Зорро персонаж нейкі аналагічны такі, ну не памятаю дакладна, нешта такое. Плюс справа ў тым, што там ёсць таксама, ён таксама з мячом у зубах бегае, як Карамару. Не, ён мае магчымасць размаўляць. У сусвеце, скажем так, ілюзій, мар, тут у нас гэта будзе цёмная гадзіна, там гэта палацы альбо, не памятаю, скажонная прастора просто называецца, як скажоны сусвет. Вось, там ён выглядае як намаляванае, увогуле ён выглядае як цацка, як лялька по тыпу кота, а не як звычайны кот, як из нейкай мультыплікацыі збеглай. Але ў рэальным сусвеце гэта каток як звычайны каток. Ось, ён можа размаўляць, ён увогуле у бойцы выкарыстоўвае меч, то бок такі паўнавартасны гібрид чалавека і каточка размаўляючы. Больш за тое, ён з'яўляецца асноўным. Я зараз шукаю, каго б мне так прабіць. А я магу перадаць атаку? Не магу. Давайте будем карыстацца ўсё яшчэ слабасцямі.
З'яўляецца лідарам спачатку ён з'яўляецца Маргана яго імя. Не здзіўляйцеся, гэта нармальна, яго імя там нават гэта абыгрываецца, што яго імя блытае, што ён дзяўчынка ці ён хлопчык. Вось, і ён з'яўляецца лідарам каманды некаторы час, пакуль не вырашае, што галоўны герой ўсё ж такі нармальна і сам справіцца. Вось. Блин, толькі палячыў. Добра, маланка, не карыстаемся. Добра, не трапіла. Гэта было балюча. Што я магу зрабіць? Давайте пачаць карыстацца тэургіяй. Я не ведаю, якія слабасці ў гэтых ворагаў. Ага, і гэта было яго слабасцю. Давайте перададзім далей атаку галоўнаму герою. І нам патрэбна агонь. Вось, яшчэ слабасць знайшлі. Далей. Гэты кубік. Мы не ведаем, што ў яго за слабасць, так? Ці можам мы? Давайте, можа, выкарыстаем таксама тэургію. Так? Такім чынам, можа, апракінем у апошняга нават ворага і пачнем агульную атаку. Атрымалася. Чаму я не магу... Чаму я не магу пачаць агульную атаку? Не, ён не упаў. Добра. Аракула... Не будем клікаць пакуль аракула. Слабасць кубіка стендап? Амаль. Мы не ведаем, якая слабасць у кубіка. Гэты стендап наносіць атаку, якая усемагутны ўрон. Гэта ўрон, які немагчыма заблакаваць нічым. То бок ніякія рэзісты супраць яго не існуюць. Гэта асабісты тып урона. Так. Спадзяюся, балюча не будзе. Трошечки было балюча. Але гэта быў крыт. Чаму мне не перадалі атаку? Халера. Я спадзяваўся, што змогу правесці серыю атак. Давайте просто паскорым. Ну вось, добра. Узроўні растуць, гэта добра. Кармару ўсё яшчэ вельмі далёка па ўзроўнях, на жаль. Так. Вось я нам дверманат, але яна не абавязковая. Я не буду ў яе ісці. Мне галоўнае даследаваць як мага больш паверхаў. Мне не толькі патрэбны ўзнагароды, якія там ёсць. Зараз будзе невялічкая асабістая цень, якога не толькі каб шмат з'яўляецца. Можа, гэта чацвёрты з усіх, якіх мы сустрэлі. Можа, пяты. Ён будзе ад нас збягаць. І трэба, не ведаю, просто каб пашанцавала, і мы трапілі за ім, куды ён бегчы. Мы можам выкарыстоўваць магчымасць фукі, каб знайсці яе. Давайте выкарыстаем. Зараз налево. Ага. Яна просто будзе падказваць. Дагэтуль нам патрэбна было просто здагадацца, куды бяжыць цень. Кожны раз нам давалася развілка на 2 павароты. І мы абіралі, куды мы ожидаем пабегчы. Але дакладна, куды цень збег, мы не ведалі. То бок гэта па тыпу, як пашанцуе латарэя. Вось, зараз жа мы выкарысталі, адчынілася новая магчымасць у нашага навігатара, у фулкі, вось зараз яна на экране. І яна адразу нам дапамагае вызначыць, дзе знаходзіцца.
Это робіць гэтую задачу значна прасцей. Так, давайте выкарыстаем яшчэ аракул спецыяльна, можа яна нас узмацніць. Гэта пра магчымасць нашага навігатара. Падвысіла верагоднасць, што мы трапім у ворага. І зараз засталося толькі моцныя атакі рабіць. А што там у яе яшчэ ёсць? Вось гэта мне падабаецца. Воу, ні халеры сабе. Так, што мы можам за яе? Давайте таксама. Галоўнае, каб не трапілі ў нейкі рэзіст. Ёсць! Усё прабілі. Вельмі хуценька. Шмат досведу. Кармару адразу 2 ўзроўні падняў. Да. І шмат узнагарод. Мне падабаецца. І грошыкі. Усё адразу мы атрымалі за гэта. Ну, ў пачаткі лупім так. Ідзем адразу наверх, тут няма чаго чакаць. «209». Па маіх прыкідках будзе дзесьці новы рэгіён дзесьці на 220-м, 225-м, можа вышэй трошки. Это прыкладна, я пакуль не ўпэўнены. Вітаю, Nine Ravens. Так. Мы не ведаем слабасці яго. А што у нас ёсць? Давайте паспробуем гэта атруту накласці. Атрымалася і адразу. Кайфы. Канфуз на ўсіх ворагаў, калі пашанцую. На Sunless-Sky, як звычайна, 1000 адпраўляецца, і гэта робіць Sunless-Sky яшчэ больш замацоўваецца на другім месцы. Пачакайце, так, вельмі блізка на першым месцы знаходзіцца. Амаль прапушу да самага верху. Тут ужо альбо Sunless-Sky трапіць на гэтым тыдню, альбо можа на наступным на першае месца. Так, давайте... Дзесьці мне патрэбна зноў гэтая Almighty вось гэтую штуку. Не тое, дзе я был? Вось гэты заклён. Так, мы перамаглі гэтую пачатачку, якая дадатковую ўзнагароду мае. Яна паслабей, чым тая здаравенная, асабіста, якую мы только літаральна перамагалі. Але штосьці, ўсё роўна мне блага. Крыт ёсць. І агульная атакай скончым. Дзеля досведу хутка пакеты на ветру пачнем сячы. Неблагая ідэя. Так. Новая персона, такой не бачылі. Добра, у мяне ўвогуле ёсць месца. Мне падаецца, у мяне там па месцу фігня поўная. Давай, Кіріджа, глядзі тэрыторыю наперадзе. Мы можам сходзіць з гэтага паверха адразу. Тут нічога такога не засталося. Яна глядзела гэты паверх таксама і сабрала рэчы. Толькі часткова яна глядзела гэты паверх. Усё роўна неблагам.
Маны даволі няблага у нас. Так, на гэтага слабасці не ведаем, на гэтага ведаем. Цемра. Да цемра і скарыстаемся. О, абодва мелі слабасць да цемры. Гэта будзе лёгкам. Я не так даўно яны выклалі ну яны Atlus, кампанія, якая зрабіла персону, выклала не так даўно саундтрэк да гульні у гэты на YouTube Music і у Spotify і ўсё паўсюль. І дагэтуль ну яго не было афіцыйна даступна. Вось толькі зараз ён з'явіўся. Я яго пачаў слухаць, і ведаеце, што я даведаўся? Атрымліваецца, ўсю музыку, якую мы чулі, гэта прыкладна 60% музыкі. Мы яшчэ прыкладна 40% трэкаў не чулі проста у гульне. Я не ведаю, дзе яны павінны быць, бо па адчуваннях гульня павінна скончыцца. Так, не ведаем усё яшчэ слабасцяў. Что я могу? А что я могу? Фізічную атаку нанесці. Вось такое. Ого, не халера, мы так разорвали их. Добра. Вось, пайшлі новыя персоны ва ўсе бакі. У нас дакладна павінна скончыцца месца хутка. Калі знойдзем нейкі тэлепорт, вяртаемся назад і зноў вяртаемся сюды. Я жадаю пааб'яднаць персону. Так, тут няма нічога ўжо, ўсё сабрана. Там асабісты цень. Пакуль туды не пойдзем. Вось, тэлепорт. Я толькі сказаў, што мне патрэбна. Зараз пааб'ядноўваем персоны з тых, што ёсць. Што ў нас увогуле па ім? У нас шмат 61-го ўзроўня, вось гэтыя новыя. Пааб'ядноўваем, зараз паглядзім, што атрымаецца. To the velvet room. Так. У нас ёсць вось гэтыя White Rider, які даволі нізкі ўзровень. Можна атрымаць Чарнабога, але я пакіну. Ёсць яшчэ нейкі баронг, нейкі з хінду, я так разумею, зноў. Давайте вось так аб'яднаем. Выглядае неблагам. Вось у гэтую халеру. Што з сабой пакінуць? Ён электрычнасці будзе. Ну, давайте, можа, цемру. І... Вось гэта. Блин, яшчэ месца для адной магчымасці ёсць. Тады. Апошняя верагоднасць накласці атруту. Я адзінае, што забыўся гэта зарэгістрировать наши персоны. Дайце-ка я зарэгістрирую зараз. Каб было раней гэта зрабіць. Так, назад. Регистрация вось она. Вертаемся назад. У нас ёсць яшчэ Ганеша на нізкім узроўні. Калі мы аб'яднаем з Рафаэлем, то мы атрымаем вось мод. Цікаўна.
Што яшчэ мы можам атрымаць? Вось гэтае аб'яднанне неблагое. Так і зробім. Is acceptable? What do you wish to inherit? Так, што трэба захаваць? Цемр у нас і так ёсць. Рэгенерацыя халей раз'ем. Вось атакі на ўсіх ворагаў няхай мацней будуць. Маланка. І агонь. 10 узроўняў гэтая персона атрымае. A new power emerges. Так, трэба зараз ужо глядзець, а чаго трэба пазбаўляцца, бо занадта высокі ўзровень. Так, з магчымасці хама ёсць... Блин, я не ведаю, неблагі варыянт. Так. 5 маны, гэта крутая рэч. Давайте уже это позбавимся. Ну и все. Добро. Далей, что мы можем? У нас низкие уровни у Небераса и Аната. Давайте их разом и объединаем. Somewhat beneath you. Social Link у нас... 57 атрымаецца 54. А як паглядзець, якая... Аркана Моц. Аркана Моц гэта у нас... Блин, а як вы паглядзець, наколькі ўзроўняў ён падымецца? Вось бачу, на 8 узроўняў яшчэ падымецца. Ну, неблага атрымаецца. Давайте What аб'яднаем. do you wish to inherit? Ветер нам спатрэбіцца. Что у нас? Лячыць. Вось это лячэнне і яшчэ одно лячэнне. So it begins. Аб'ядналі. А чаму яго зараз адразу і яшчэ аб'яднаем з кімсьці? Для тых, хто не разумее, я зараз займаюся тым, у нас ёсць розныя персоны ў галоўнага персонажа, і ўнутры нашага галоўнага персонажа мы можам аб'ядноўваць некалькі персонаў разам і атрымліваць новых такім чынам, якія будуць яшчэ мацней. Вось, гэта адзінае ж у гульне зроблена так, што вы не будзеце паспяваць мацаваць сваіх персон, як звычайна, ну, напрыклад, калі вы гуляеце ў звычайную РПГ, у вас ёсць персонаж, якого вы мацуеце на працягу ўсёй гульні, ён становіцца ўсё мацней і мацней. Тут не так. Вы літаральна кожны ход можете змяняць сваю персону, якой розныя характарыстыкі, і вашыя характарыстыкі залежаць ад канкрэтнай гэтай персоны, якую вы абралі, а не ад вас саміх. Вось. І прыходзіцца заўсёды жангляваць гэтымі персонамі бясконца. Яны такім чынам падмацоўваюцца, але падмацоўваюцца кожная па-свойму, і яны не паспяваюць за ўсімі астатнімі. Вось ёсць механіка аб'яднання іх разам для таго, каб яны і паспявалі, і вы адчынялі новыя магчымасці, вам заўсёды трэба будзе глядзець за тым, чым будзе карыстацца новым. Я зараз спрабую пакінуць як мага больш магчымасцяў для галоўнага героя, і яшчэ нейкія карысныя эфекты новыя атрымліваць. Нешта такое. Давайте вось гэта можна падбавіць. І ўсё. Так. Далей у нас ёсць вось гэты Зігфрід, якога я толькі што ўзяў, і Антропас. Але мы атрымаем Вішну, персону 78 ўзроўня. Мы не можам такую кантраляваць, бо ўзровень нашага героя толькі 66. Это да халеры яшчэ. Пакуль пакінем такую магчымасць самім сабе. Вельмі прыемная комбінацыя можа атрымацца. Это вось 58-59. Не бачу ніякіх моцных камбінацый, на жаль. This persona, yes? Сет. Не, ведаеце, пакіну як ёсць. У нас ёсць 3 свабодных слота. З імі пражывем неяк, правильно? How
О, новая магчымасць. Так, пачакай-ка, што ты робіш? Фізічная, моцная фізічная атака па ўсім ворагам ігнаруе рэзіста. Добра. Окей. We look Больш варыянтаў. Але мне падаецца, гэтыя два стендапера будуць усё роўна мацней. Так, захаваемся. um 211 паверх. we could head back, but it's your call. Even now, enemies continue to block up. Excellent. Адразу можа тэургію на іх. Яны ж слабыя так да цемры. Так. One more time. They're getting a nice shake after this. Прабілі. Яны ўсё яшчэ жывыя. Цемры ў яе няма. Ну добра. Ёсць яна ў галоўнага героя. Павінна быць агульная цемра. Я пакідаў на... Вось на гэтым, мне падаецца, нават. Так. Ёсць. На дзве агульныя атакі мы іх так і прабілі. Вось, яшчэ адна новая персона. Будзем збіраць пакуль што. Яны даволі высокага ўзроўня нават даганяюць нашага галоўнага героя. Oh, pretty well. Careful. The enemies. Блін, ворагі просто не скончваюцца. Мы можам іх аббягаць, так-то гэта не праблема, але зноў жа лепей зараз падмацавацца. One more time. Да цемры яны ўсе не слабыя, гэта нават адлюстроўвае яе назад. Давайте агонь. Можа, мае сэнс паспрабаваць новую тэургію у галоўнага героя. Паглядзім, давайте. Новая тэургія. Окей. Просто распіліла ўсіх. Work out there. І яшчэ одна новая персона. Good job, Koro-chan. And let's get back to exploring. Hey, there's a treasure chest. Так, Hey, there's a treasure chest. я ўжо некаторых ценяў буду прапускаць, бо столькі боек Hey, doesn't that chest look kind of... трошки занадта. Я што, не магу прайсці? Я не магу адчыніць гэтыя дзверы? Окей. Это дзіўна. Careful. The enemies nearby. А чаму так? Мне падавалася, усе... дагэтуль у нас усе былі дзверы манад заўсёды адчыненыя. Ну, па тыпу мы адчынялі іх без нейкіх праблемаў. Дык я... Калі б тут быў ліфт, я быў бы шчаслівы. У гульні ёсць адзін ліфт. Гэта ліфт у вельветавым пакоі. Ён спецыяльна як здзек там такі. Вось той момант, калі мы збіраем гэтых самых персон аб'ядноўвалі, вось там вельветавы пакой у гэтай частцы выглядае як ліфт. У пятай частцы ён выглядае як турма. У чацвёртай частцы я не ўпэўнены, як ён выглядае, я не бачыў. Але гэта трошкі звязана з тэмай гульні. Так, паядзім трошкі нейкай нашай ежы. Вяртаем здароўе. Пайшлі, гэта міні-босс зараз будзе. All right. Ігнаруе рэзісты. Каб я ведаў, у каго была бы яшчэ слабасць да цемры, давайте так.
вось гэта нейкі цёмны, значыць, хутчэй за ўсё, у яго ёсць рэзісты да цемры. Гэта нейкі светлы, я думаю, што ён будзе слабы да цемры. Давайте. Можа пашанцуе. Не. I'm still setting up. It'll take a little more Так. time. Слабасці да льду я нават гэтых не чакаю. Ага. У сярэдзіне хлопец нават лечыцца ад гэтага. Так, перададзім атаку. Time to shift. In this situation, Логіка наша ўсё, але не сёння. Ну, не пашанцавала, бывае. Сярэдні лечыцца і ад гэтага. А чаго ты не лечышся, скажы ка мне. Ну, давайте у яго тэургіі так херакнем. just one more. Take that. Можна на яго фізічна атакі праходзіць. Вось зараз я об этом не падумаў. У цэнтральнага. А давайте. Вось літаральна у цэнтральнага просто фізічнымі атакамі паб'ем. I need to get out. Так, на нас наклалі статусаў. Блин, знайсці бы слабасць цэнтральнага. Don't let the fear get to you. Блин, Кармару не пахадзіў, напужаны занадта. Where are you aiming? You dodged the attack. This will do the trick. Можа атруту. А, не атрута, гэта канфуз. Окей. Не спрацавала. Не ведаю, на што я спадзяваўся так. Nice reflexes, Yukari-chan. Так, слабасці гэтага мы ўсё яшчэ не ведаем, давайте яго можа праскануем. Okay, Няма ў яго слабасцяў, вось такая праблема. now's the time. Так, зараз ветер у правага. Блин. Напужаная занадта. Yukari-chan, are you okay? The enemy's weak to ice. М, Let's freeze them solid. Так, у правага у нас ветер быў. Ветер быў. Добра. Пробілі правага. У гэтага лёд. Давайте перададзім атаку Кіріджа. Take it from here. Yukari-chan's in While I trouble. move to Яна праб'е правага. Пры гэтым яна праб'е яго тэургіяй. Child's play. Цудоўна. I knocked one Здаецца, цэнтральны, якога нам няма чым прабіваць. Яго просто няма слабасцяў. Ну, давайте, можа пашанцую на крыты. Не атрымалася. Калі пашанцавала на крыты, мы бы прабілі агульнай атакай тады. You dodged it. That's our leader. You dodged the attack. Hold it Прыгожая анімацыя на гэта зараз была. Так. Дзе там? Вось, лячэнне на ўсіх. Thank you. Калі пашанцуе, рэальна, проста каб быў крыт у цэнтральнага. Альбо дабіваць астатніх, вось выбар такі. Калі пашанцуе з крытом на цэнтральнага, то мы можам прабіць усіх і адразу, і можам забіць іх. Халера. You can't take another hit. Не, будзем забіваць тым, што ёсць. У нас не вельмі атрымліваецца. Yukari-chan-senpai knocked one enemy down. Так, ёй атаку немагчыма перадаць. The electric choke's keeping you from moving. У гэтага ветер. That's an enemy down. І зараз моцную нейкую фізічную атаку было бы цудоўна.
Что у нас там самого высокого уровня было? Ось давайте. Отруту гэтую. Калі пашанцуе яго отруціць. Пашанцавала, я не бачу. Не пашанцавала. Ён падняў зараз верагоднасць крыта як у ворагаў, так і ў нас. It's payback time. The electricity is keeping Corotron from moving. Не пашанцавала. Мінус 2 персонажа адразу. I need to get out. Лячэнне на ўсіх. Полностью вяртаю здароўе аднаго персонажа. Нам патрэбна яе накласці на сябе, інакш наш галоўны персонаж загіне. Калі ён загінае, адразу гейм-овер. Ёсць. Зараз ужо па магчымасці будзем падымаць астатніх. Kirito-senpai can't do I'll anything hit right them now. where it hurts. М, Too late for you now. Kirito-senpai knocked one enemy down. Вось. Чаму яна не можа перадаць Maybe атаку? we should retreat. Не атрымліваецца. Можа з-за страха. You dodged the attack. Nice one. Далей падымаем кагосьці. Можам яшчэ і атаку правесці. Атака палечыць таго цэнтральнага. Ну добра. I'll get him this time. Блін, яна слабая да маланкі, ён літаральна адразу ўжо яе ударыў. Can't move. It's my turn now. Yukari-chan, in this situation, time for some Так. Яна можа зараз прабіць вось гэтага. Толькі пасля гэтага яна можа падняць ужо карамару. Yukari-chan, not down. Так, где твоя? Угу. Вертали карамару. Головне, каб не забілі. Халера, халера, халера. You can hit a weakness with this. Ёсць. One enemy eliminated. Атаку мы перадаць не можам. You're really beat up. Hurry, you've got to heal. Так, No. будзе яшчэ адна дадатковая атака. You're hurt. Do you have any healing? Усё дрэнна, але не крытычна. Я ўсё яшчэ магу падымаць персанажаў, і гэта галоўнае. Thanks. Enemy eliminated. Застаўся толькі адзін вораг. О, блин, зараз была памылка. Не говори, что ты зараз яе заб'еш. Не, не забіў. I owe you for that. You're all worn out. Time for some healing. Остаецца толькі фізічна атакі. Ну, добра. О, блин, зноў не тое наці... Ну, што ж я так... Косякі такія.
Зноў не тое націснуў. Мне бы зараз падлячыцца ўсім. Ну, вось гэта падыдзе. Мне было лячэнне на ўсіх. У якасці тэоргіі. Kirito-senpai can't do anything right now. Нарэшце, першы крыты, гэта была апошняя атака на гэтага ворага, на цэнтральнага. Я так спадзяваўся атрымаць гэта раней. У Кармару 60 ўзровень, у галоўнага героя 67. My persona has a new power. Так, больш высокая. А мне падаецца, яны будуць накладацца, так? Просто ёсць вось гэты буст замарозкі і ёсць увогуле верагоднасць накладвання ў любых статусаў. Што прыемна. Давайте заменім, таму што яны распаўсюджваюцца на ўсё і магчыма яны не складваюцца разам. Нейкая бессэнсоўная амаль атака. Але ад 1 до 4 удараў, то бок ён можа нанесці даволі шмат пашкоджанняў, калі пашанцуе. Не буду браць. Пакрыху стамляюцца персанажы, ім даволі складана. Але ідэальна было бы прабіцца да новага рэгіёна. Альбо як мінімум да лесвіца ў новы рэгіён. Гэта будзе аптымальным. О, меч для Джунпэя. Давайте паглядзім. Джунпэй. Паглядзі-ка на новы. О! Пытаннечка, таму што зараз бягучы яго меч, ён падвышае верагоднасць яго крыта, а ён у нас вельмі моцна праскрыты якраз. І ёсць у гэты меч, які проста больш наносіць пашкоджанняў. Не. Так, зараз глядзім, што многа мы паатрымлівалі, даволі шмат насамрэч. Добра. Зараз можа цэлая царга босаў будзе, не? You can do it, Koro-chan. A shadow. А чаму гэты цень знік? You've covered so much ground exploring. Добра, упершыню такое бачу ў гульне. Never do that. Я дабег да ворага, і ён проста знік. My stamina's improved, but I still haven't lost weight. A shadow. What will you do? Які прыгажон. Так, слабасці невядомыя. Хутчэй за ўсё непрабіваемы амаль фізічна. Накрыт нам пашанцавала. Усім яшчэ справа. Still setting up. It'll На элементы можа праб'ем яго так? Ён амаль памёр усё роўна. you can stop if things look bad. Так, трошечки паэканомілі маны. Out there. All right, let's get Ужо адразу можна ўверх ісці. Давайте паглядзім, што яшчэ ёсць на гэтым паверсе. Хутенька так зазірнем. It seems О, like we've checked адразу the акупілася. floor. Па сюжэце, чаканні мае. Мы зараз знаходзімся амаль у канцы. Хутка будзе Новы год. Пад Новы год мы абяцалі весніку смерці, што мы дадзім адказ на яго пытанне. Ён прапанаваў нам два варыянты падзей. Альбо мы забываемся на ўсё, што было, і мы не будзем чакаць таго моманта, калі прыйдзе за намі смерць. Darkness seems effective.
Альбо мы пакутуем усе наши моманты, якія засталіся до самай нашай смерці. Вось. Гэта нам у нас ёсць часу до Нового года на гэта адказаць. Ён з'явіцца перад Новым годам, і пасля гэтага ён знікне назаўсёды, ён не зможа нам нічым дапамагчы, калі мы нават пажадаем. This should be a good test of your strength. But don't get careless. Так, можа, ці карыстацца аракулам? Давайте скарыстаемся аракулам, чаму б не? Правильно? Hear me. Please help them. На жаль, не дало таго эфекта, які я жадаў. Я жадаў, каб нам далі абратна нашу ману, якая нам патрэбна. What's the plan here? Увогуле блок на лёд. This doesn't seem to have any effect. А чым тебе магчыма прабіць тады? Ветер? Оу. Я на вуліцы зараз грукаю, нягледзячы на тое, што сонейка свеціць. 9500 адпраўляецца на блок Юкалейлі. Мне падаецца, Юкалейлі такім чынам апынаецца на другім месцы. Так, агульныя атакі паляпшаюцца. Наносіць больш урону, пакуль мы знаходзімся ў тартары. That was excellent leadership. Keep up the good work. Альбо яно стало на другім месцы, альбо вельмі блізка. Даволі блізка. Амаль дагнала Sunless We Skies. don't see that kind of chest often. Let's not pass it up. Роба, якую мы можам аддаць Юкары. Давайте аддадзім. Давайте яшчэ паглядзім, што ўвогуле дае гэтая роба. Можа, яна патрэбна камусьці яшчэ. Ага. А дагэтуль яе была нават не ўпэўнена, што за яна. Ну і добра. Я апраную гэтую рэч, яна... Блін, пачакайце. Я зараз, мне падаецца, вельмі вялікую памылку зрабіў. Так, у яе была магчымасць вяртаць сабе ману. Зніжае пашкоджанні. Пашкоджанні. Верагоднасць крыта. Гэта трэба будзе Джунпаю даць. Не бачу. Ну добра, тады пакінем як ёсць. Няхай будзе. Бо ў яе ёсць слабасць, мне падаецца, да. Блін, дзе там паглядзець? Вось тут. У Юкары ёсць слабасць да якога-то элементу яе персоны. Вось, да маланкі. Калі мы просто знізім верагоднасць, ну, просто менш пашкоджанняў будзе, яно і больш шансаў, што яна перажыве. А з-за таго, што яна наш лекар, нам лепей атрымаць яе жывой. There's a shadow. Pay attention this time. Кубікі, чым вас магчыма прабіць? Скажыце мне. Не ждать адказваць. In this situation, Не знайшлі ўсё яшчэ слабасць. Можа, агонь ёсць. Давайте-ка. Дзесьці быў персонаж, вось, з агнём. І нават не агонь. Што ж на вас працуе? Try harder. you dodged the attack. Nice one. Good move, Kuro-chan. Не фізічныя атакі дакладна. Can I stand on this
Угу. Яны ўсе аднолькавыя. Ау. Eureka's got pipes down. Someone shoot them. Крыты, крыты, крыты. Это слабость альбо... Так, это крыт. І з ім просто пашанцавала. Давайте яшчэ ветрам і даб'ем іх хутчэй за ўсё такім чынам. Угу. Not afraid anymore. No shots detected. Так, гэта у нас грошы, гэта досвед. А гэта максімальны запас здароўя. О, просто вяртанне здароўя. Давайте вяртанне здароўя, мне падаецца, не поўнае. Мы бегаем зараз. Кармар жадае глядзець тэрыторыю. Няхай. Ага, і мы ведаем усё да канца, да самага. Ну, добра, ідзем адразу ўверх. Hey, there's a treasure chest. А ці ёсць? Ага, атрымліваецца, ёсць толькі тэлепорт на гэтым паверсе. Я просто прабягу тады. Spotted the enemy. A shadow. What will you do? Зараз ўжо трэба пакрыху трымаць ману ў парадку. Бо, на жаль, мана у нас далёка не бясконцая. Так, это босс. Ну, не босс, а асабіста цень, які будзе больш пашкоджанняў наносіць. Kurochan found a door. А гэта цвер чамусь адчынены, я не разумею, як гэта працую. Hey, there's a Можа, у мяне не хапае нейкай карткі. Дзверы мана. Ці варта іх увогуле прабіваць зараз? З нашай таманай. Не, давайте праб'ем. Мы ўжо пакрыху адстаем ад ворагаў. Мы адначасова трошкі наперадзе, але ж зусім незначна. Адразу паехалі з усіх тыурхі, якія толькі ў нас ёсць. А ёсць у нас іх дзве. Так, у яе яшчэ не хапае. Давайте знойдзем. Можа, яна слабая да льду. Ага. Знайшлі слабасць. Паехалі. The enemy's down. I'll slice you to pieces. Now Watch this. Ёсць. На жаль, няма чым скончыць гэты ланцужок. Угу, атрымалася. Вось это мне больш за ўсё я чакаў гэту картку, якая дазваляе больш картак абіраць кожны раз. Нарэшце. Звычайна яна мне дагэтуль падала амаль у самым пачатку. Я думаю, яе трэба... Яна прадказала нам, што нічога тут цікавага не будзе, а тут апынулася, што тут ёсць грошыкі, якія яна хавае. За гэта мы яе і білі. Так, добра. Мы можам адразу пайсці на новы паверх, так і зробім. Oh, there's a treasure chest. 217. О, там вялікі пакой ёсць. Так, там тэлепорт. Ідзем толькі ўлева, нам няма сэнсу права нават даследаваць. Не вельмі шмат карыснага там ёсць.
ці які у іх 63 ўзровень. Зразумеў. У галоўнага героя зараз нешта 68-69 ўжо. Koro-chan knocked one down. Так, тэургія. Мне падаецца, няма сэнсу, пакуль вораг не той. Ідэальна. І можам браць яшчэ одну картку, возьмем грошаў. Грошай. Perfect. Мгм. Just what we hoped for. О, які пакой. Пачакайце-ка, мы такого ж не бачылі. Добра. I think Koro-chan found something. Так, вось гэтага моцнага зараз. Оп. Яго вырубім, будем даследаваць. I won't miss my chance. Stay on guard. You're getting a nice steak after this. Это будзе адзін з самых лёгкіх моцных ценяў. Ён слабы да звычайнай атакі. I'll slice you to pieces. Але ж здароўе ў яго. Халеры, мы яго забіць будзе лёгка, але даволі доўга. Якога ты ўвогуле ўзроўня, хлопец? Блин, не паглядзець. Kirijo-senpai's down. Someone do something. Careless. Kirijo-senpai, someone help. Так. Блин, не паглядзеў яго слабасць. Nice one, Koromaru. Не слабасць, а ўзровень. Мне цікава просто параўнанне з нашым. Ён вышэй ўжо ўзроўнем, альбо ён блізка нешта. Now you've done it. Did I scan Так, 69. Да, халеры ў яго ўзроўня. Давайте будем выкарыстоўваць нашу тэургію, каб скончыць з ім хутчэй. Яму ж пофіг на нашу тэургію, так-то. І яго няма слабасці да яе. Ну так, неблагі урон, але маглі просто прабіваць звычайнымі атакамі. Блин. It can't be. Kirijo-senpai. This doesn't look good. Kari-chan, are you okay? Pull the trigger. Так, падымаем. Не, чакайце, дзе яно было. Падняць персонажа. Ось. I owe you for that. What to do? Never mind. У нас есть тэургія, да якой яго слабасць. Мне падаецца, ідэальная сітуацыя. Вось новая персона Габрыэль. І ў мяне занадта шмат персон. Вось гэты чарнабог, давайте яго заменім. Возьмем гэтага Габрыэля. Грукає на вулиці.
Дождя ўсё яшчэ няма. Вось, новае паляпшэнне. У яе больш моцна атака ветрам па ўсім ворагам. Гэта добра. Зараз лепей палячыцца. Ці выкарыстаць ману на гэта, ці прадметамі. Давайте, можа, прадметамі. Прадметаў у мне да халеры. Ось так неблаго. Hey, there's a treasure chest. Так, ёсць. Сабралі. І можем ісці адразу уверх. Я не думаю, што мае сэнс яшчэ тут павер даследаваць. О, вось, яшчэ адзін міні-босс. Наступны рэгіён будзе праз 8 паверхаў. Это значит, что моя прокидка на 225 поверх амаль литерально трапила. И это будет 226 поверх. There's one enemy. Так, гэта у нас босс. На яго лепей пакінуць усялякія аналізы і астатнія. Але першы крок... Не, давайте будем, паспрабуем. Цемра. Не, можа, трэба было бы палепшыць сябе перад бойкай. А не проста ісці як ёсць. Яшчэ... Неяк даволі бодрая ідзея. Падаецца, мы зараз яго нормально так праб'ем. А ў чым твоя слабасць, скажы-ка мне? Босс, у чым твоя асабістасць? Ага, вось у гэтым. Ён зараз наклаў статус на ўсіх персонажаў. Гэты статус пераводзіць іх у рэжым берсерка. Яны літаральна нападуць зараз на мяне. Вось у гэтым падстава і была. Вось гэта, Арміта Шауэр. Здымае статусы з усей партыі. Але акрамя гэтага застаецца амаль нічога. Ці можам мы аналізаваць? Так, усё акрамя фізічных атак. Пойдзе. Слабасцяў у яго няма, але хоць мы ведаем, што не варта яго біць звычайнымі атакамі. О, я зараз не той магчымасці выкарыстоўваю. Там шмат мана ўходзіць. Зноў статусы. Зноў галоўны герой на яго не спрацавала, і гэта добра. Таму што ён можа астатнім статусы зняць. Шанцую пакуль што. Зараз усімі атакамі проста па чарзе прайдземся і пераможам. Лёгка. 68 ўзровень галоўнага героя. Якой пазбавіцца зараз? Я думаю, что можно Блин, шкада. Усіх амаль... Я вось гэтага пазбаўлюся. Абарона ад цемры будзе.
А вось і дождж ва ўсю пайшоў. Проста ва ўсю. Так, Міцура атрымлівае новую зброю. Дай-ка паглядзім. У параўнанні з папярэднім. І не блага, і не дрэнна. Я пакінуў. Калі вам чуйна дождж і перашкаджае, калі ласка, пішыце. Бо фігачыць будь асцярожан, там зараз усё смые. Try. Не мігу ўжо бы 3 разы затапіла. У тартары дождж? Не, у мяне дождж. Yes. Не чутно, добра. And this Калі будзе чутно, гаварыце. Пакуль слабасці не бачу ў яго. something else. Фізічна можа атака. Мы фізічнамі даволі добра прабіваем, мы можам проста яе атакаваць. Try harder. Dodge the attack. Nice one. Oh, enemies defeated. Good work out there. There's a shadow. It's has to go first. Так. Two enemies. You can take them. Фізічныя атакі можа палепшыць. Мы не ведаем, да чаго слабасць у гэтых ворагаў. Давайте палепшым фізічныя атакі. І проста паспрабуем прабіць звычайныя. У нас амаль у кожнага ёсць моцна нейкая фізічная атака па ўсім ворагам. Акрамя вось яе. Вось гэтая атака, магчыма, зараз і скончым бойку ўсё. А вось так і адбылося. Good work out there. Карамару 63 ўзровень. All right then. 220 зараз будзе паверх. 5 паверхаў і мы дайдзем да краю гэтага рэгіёна. Альбо будзе адчынены праход у наступны рэгіён, альбо там паглядзім. Oh, maybe we could leave. Калі праходу ў наступны рэгіён не будзе, то мы проста бярем і выходзім з стартару. Нам няма сэнсу у ім увогуле завісаць больш. Looking for them later sounds way too hard. Эй, Тень, ты што робіш? Хоць сюды. Ай, халера ім. Няхай будзе дзе ёсць. Бядаецца, он зараз за мяной бяжыць. Ты задзяўбаў. Ну добра. І тут ёсць незвычайны вораг, гэта хутчэй за ўсё гэта і маецца на ўвазе. Ну, ладно. Three targets. They won't know we hit them. Ёсць агульная фізічная атака. Угу. А не, гэта на одного ворага. Pull the trigger. That helps. Мана скончваецца і даволі нізка. У нас літаральна ў самы апошні момант атрымліваецца. Трэба працягнуць гэта яшчэ 5 паверхаў і ўсё будзе добра. That's a win for the team. Good job, everyone. Я, можа, спецыяльна для гэтага скарыстаюся яшчэ гэтым
трошки прадметамі. Так, агледзець тэрыторыю поўнасцю. Вось это пад'ём уверх, я адсюль быў, так? Там яшчэ адзін паварот. Мана на нуле, але калі будзе тэлепорт, я магу замяніць каманду амаль усю. Адзіны... вось, і тэлепорт, ідэальна. Добра. Мы зараз заменім амаль усіх, акрамя, можа, Юкары. Ну, Юкары не амаль няма маны. А каго я магу замяніць? Калі прыбраць Юкары, хто можа выконваць ролю лекара? Каго ёсць, якія магчымасці? Так, гэта лечыць усіх. У Кіхіка аднаго, толькі Джунпэй не можа. У мяне няма варыянтаў. Мне прыйдзецца Юкары трымаць. Добра. Дагэтуль я выкарыстоўваю час ад часу Айгес, бо яна магла дапамагчы з гэтым, але зараз мы абмежаваны даволі у магчымасцях. Айгес, на жаль, паламаная зараз. Яе знішчыла смерць амаль поўнасцю. Бярем Кена і Джунпэя. Джунпэй добры фізічныя атакі, Кен будзе маланкай біць. Мне падаецца нармальная камбінацыя. Такой камандай мы і будзем прабівацца далей. Good day. Are you Што за accepting запад a request? мы зрабілі? Let's hear the results. Добра. Very well. Мае сэнс можа паб'яднаць персоны зараз, хуценька. Пакуль мы тут. House. І яшчэ адна новая характарыстыка. Longest Journey атрымлівае 2500. Дзякуй вялікі. І вітаю, Волчара. Мне падаецца... Так. Праверяю чатку. Так, так. Вітаю, вітаю. Больш пашкоджанняў, калі трапляем у слабасць ворага. To the velvet room. Добра. Мы амаль прабілі поўнасцю нашу вежу Тартар. Ну, наколькі мы можам. Я не ўпэўнены, ці будзе зачынены праход далей, але ёсць такая верагоднасць. Will you register it to the compendium? Completed registration. Are you in search? Аб'яднаць. Choose the personas you would like to fuse. Мне 68 ўсё яшчэ ўзровень? Мне падавалася, я вышэй неяк забраўся, не? Ну добра, тут ёсць персонаж 58-59, можам беднаць у 65. Take all the time Kingdom Come яшчэ ў спісе. consider. Чаму? Я же пераназываў. Дайце-ка мне момант. Гэта падазрона. Kingdom Come. Я пераназываў яго. Kingdom Come Deliverance. Так, зараз хуценька прабягуся. Дзіўна. Зараз ён павінен знікнуць пры наступным аднаўленні, але гэта настолькі дзіўна, што я нават не разумею чаму. Так, я ведаю пра яго, я яго пераназываў ужо. У мяне праблема ў тым, што я ўжо пераназываў адзін раз. Я спадзяюся, я нешта не страціў яшчэ нейкая замену, якую я рабіў. Ліліт. Persona is Добра. Возьмем сабе Ліліт. What do you wish to inherit? Што мы желаем пакінуць? Крыты? Не, ёй не патрэбна. Так. На пачатку бойкі паляпшэнні. Атака ветрам яшчэ няхай будзе. It will receive a large amount of So it begins. Даволі шмат у яе магчымасцяў. Так. Неблага. Добра. Яшчэ што? Габрыэль.
Тут, калі іх аб'яднаць, наадварот, толькі панізіцца іх узровень. Такое сябе. Атропус можа. З яго моцных камбінацый таксама не будзе. Вось гэтае. Hellbiker. Паляпшэнне. This would be a Робім. wise choice. Please choose what skills to inherit. Лёд па ўсім. Вецер па ўсім. Рэгенерацыя няхай будзе. Appears it will receive a It's finally time. Так, ёсць. Паляцелі яго падвышэнне. У нас вызвалілася 2 месца зараз да персон. Што яшчэ я магу пааб'ядноўваць? Ну вось ёсць вельмі добрая камбінацыя, але я такое не пацягнуў. Ёсць 82. Can Сейтан. this one yet. Вау. Вы паглядзіце, там нейкая цембра. Такая, пакуль мы не бачым толькі сілуэт, мы не можам пабачыць, бо я не магу сабе атрымаць. Гэта 82 ўзровень патрэбна. Ну і добра, ладно. Потым. Very well. Калі ў наступны раз будзе аднаўленне, то бок яшчэ прыйдуць, ну, будзе закінуты які-небудзь поінты на гульню, Kingdom Come павінен перакласціся на поўную назву. Так, у мяне новая каманда сабралася. Зараз палячыцца бы ўсім. Крышачку. Вось гэта. Вось гэта было бы нормально. Джунпэй довольно на низком здоровье. Давайте пару раз закинем и хопить. 220, 5 поверхов. Усяго-то новая команда для усяго. Зараз павінна атрымацца Kingdom Come і Kingdom Come Deliverance. Зараз я іх аб'яднаю. Давайте просто пакіну Kingdom Come пакуль. Дайте мне момент. Kingdom Come і Kingdom Come Deliverance. Павінна быць са 100 баламі. Вось оно ёсць. Давайте-ка я іх аб'яднаю. Будзе 200. Вось так. Ну, будзе Kingdom Come. Пакуль што другая частка не выйшла. Таму можам трымацца. Правильно? Калі будзе нават, то будзе Kingdom Come 2. Ну, неяк так назовем. Разбярэмся. Мы ведаем, пра якую гульню гаворка. Правильно? Так. Ідзем на наступны паверх. 221. Але патрэбна яшчэ аднаўленне зараз будзе. Крыху месца скончваецца для гулін, я буду трошки пазней пашыру ліс. This should be a good test of your strength. Які прыгажуна, вы паглядзіце. Так, што магчыма, да чаго ты можа быць слабы? Спрабую здагадацца, можа... ну выбар невялічкі пакуль што. Калі пашанцуе, ён слабы да маланкі. Не слабы, рэзісты. Фізічная атака. Незразумела. Джунпэй, вось ты, скажы мне, чым ты можаш прабіць яго? Нават не трапіў. Дзякуй, вялікі Джунпэй. О, знайшлі слабасць. Святло. І адразу зараз яго разорвем. Добра, няма у нас такой персоны. Бранда альбо нешта такое. This is how we do it. Doing pretty well. Так, ідем далей. Hey, let's move that chest.
Угу. Мы не ведаем. А ёсць у мяне. А, няма. Бафы на ўсіх ворагаў. Бар'еры, гэта ўсё херня. А вы слабыя да чаго? Да, агня. Take a little more time. Ну давайте просто так атакуем. In this situation, Блин, я не ведаю. Можа ёсць магчымасць прапусціць рэзіста вось такім чынам. Зараз паглядзім, ці тэургія прабівае за вось гэта лячэнне яго. Так, прабівае. О, лёгка. enemy defeated. You're doing Угу. great, John. І зараз ми можемо огненною атакой. Зараз трошечки огню. Готово. І грошиков. Так, легко разорвали. Вось гэтая халера, я не ведаю, что это такое. Мы яго даволі хутка страцілі ў папярэдні раз. Вось гэта полностью вяртае здароўе ўсёй партыі. Давайте заменім старую магчымасць на новую. I'm Есть. really happy to team up with everyone. Не бачу сэнсу. А, гэта ўвесь паверх і агледжаны. Літаральна ўвесь. Stairs. Дверманат, якая, не ведаю, ці абавязкова. Ага, вельмі шмат чаго на гэтым паверсе. Асабісты вораг. Will this work? Ёсць атака маланкамі па ўсім. Не, няма. На жаль. Так, адзін з іх лечыцца ад святла, не падыдзе. Вецер па ўсім. One enemy eliminated. Так, у гэтай халеры мы дадзем атаку Джунпэю. Той момант, калі нам проста неабходны. А гэта мы не ведаем. Давайте атаку па ўсім. Вось так. Can't stop me now. І зноў Джунпэй. Зноў не трапіў. Да што ты будзеш рабіць, Джунпэй? Якога хера? Так. Джунпэй. Зараз у яго ёсць тэургія, за якой ён вяртае поўнасцю сабе здароўе. Гэтым мы скарыстаемся. Плюс яшчэ і атака вельмі моцная. One fewer enemy. Keep it up, Jupiter. That's a win for the team. Good job, everyone. Ёсць у нас такія. Угу, вяртаем здароўе. Не, больш досведу. Yukari-chan, Усе астатнія пакрыху даганяюць нас па ўзроўню. Ці магу я не змагацца зараз з гэтымі ворагамі? Бо неабходнасці вялікай няма. hey, Дзверы манат мы знайшлі, але карыстацца не будзем. Hey, it's the stairs. Бо нам літаральна патрэбны ўсе рэсурсы, якія ёсць. Бо калі тут трапіць босс, то у нас мана на яго сойдзе. Ось, блин, яшчэ асабісты вораг тут. Everyone looks pretty tough. Пробуем адрывацца да яго. Attending school at a time like this actually helps me stay sane. Яшчэ лесыцца далей. А што можа быць яшчэ там? Ззаду. Телепорт, які нам не патрэбны. to the entrance. Ну, добра. Should we head back? Yukari-chan looks exhausted. Don't overdo it, okay?
Магу я зараз, выкарыстоўваючы магчымасці Кена, так, палячыць усіх. Для Кена гэта вельмі шмат маны, але мы не тое, каб доўга разлічваем. Я разлічваю, што хутчэй за ўсё праход будзе зачынены. Калі праход будзе адчынены, трэба будзе падумаць і можа прайсці пакінуць на сёння, ну, па тыпу на гэтую ноч пакінуць тартар і прыйсці ў наступны дзень. Блин, яшчэ адна дзвер манат, я не магу сабе яе дазволіць. Yo, there's a shadow. Зноў разваліўся чамусьці, блин. На нас напалі. It's a group of 5, but you've got what it takes. Вось, Kingdom Come зараз атрымаў яшчэ 1000 на сябе. Павінна зараз выглядаць нармальна, там не вельмі бачу. Блин, я там дзесьці вышэй упаўзла, на жаль, не побачыў. Шрэк мод, я не здзіўлены, калі ўжо ёсць. Protect you all. Цяпер усе пішуць без Deliverance, так. Я пакінуў без Deliverance, няхай так і будзе. Воу, не халеры я прабіваю. Now's the time. Адразу амаль усіх забіў. В які момант я стаў такі магутною? Enemies defeated. Good work out there. Накінуем там яшчэ 100. Я не ведаю, чаму гукі час ад часу развальваюцца, а час ад часу не. Для мяне гэта загадка. Яно то ёсць, то няма. We got ourselves a shadow here. Есть тут асабісты куфар. Yo, there's a shadow. 8. Oop, I spy some treasure. Ну і можна ісці адразу на наступны паверх. Вось, босс, міні-босс. Мана нам спатрэбіцца на гэтую бойку. Мы так просто не працягнем. Дзе наш шпінат? Ён чакаў свайго часу. Нешта больш моцнае. Ось так. Ось так. З таго, што ўсё выкарыстоўвае шмат мана, і вось так вот будзе. Агонь голыя? Пайшлі спытаем. Зараз толькі палечымся. Мне падаецца, яму не спадабаецца нашае пытанне. Давайте яшчэ одну, можа... Не, ён адзін, нармальна, нам павінна мана хапіць. Паехали. All right. Так, тыверхію мы, в прынцыпе, можам адразу пачынаць. Чаму не, правильно? Spears ready. Eat this. Pull the trigger. Так, это не слабость. О, ну не, ну чаму маланкай? Чаму ты б'еш маланкай? Навошта? У нас Юкары слабая да маланак. It's a strong one. Аналіз яшчэ не магу рабіць. Блин, отбиваю назад. You all right? Халяра. Давайте полечим Джунпея. Thanks, dude. Так. Чым яшчэ магчыма? Strike attacks are Святло резісты. Добра. Фізічную атаку ён адбіў назад. Можа маланка. Блок увогуле. You better watch it. Зараз павінна дзесьці была адчыніцца аналіз. Няма слабасцяў у яго. I've already scanned this one.
Угу. Яе літаральна адразу забілі. А не яе, Кена адразу. Халера. Гэту фізічную атаку ён даб'е назад, а вось гэтую не. Это все равно яму амаль просто жарт. Так, нешта на лячэнне. Шукаем нешта, што палечыць усю каманду. Ну вось гэта. Неблагая рэч. Яна, калі ласка, падымі нашага Кена. I thought it was a Connor. Так, у яго больш атак, ён усё паляпшае і паляпшае свае атакі. Давайте накладзем наадварот на нас абарону. І фізічна магічная атака. Але толькі на аднаго персонажа. Блин. Альбо такую тэургію. Давайте тэургіяй фізічнай паспрабуем яго. Не только уражлівала неяк. Strike attacks are no good here. Маланка не працуе. Лёд, святло не працуе. Кен літаральна не можа нічога. Статус зняць. Вось што Кен можа. Ён можа зняць за яго статус, які накладваў увесь гэты час. Амаль усе. Блин. Толькі часткова знялі. Watch this. Перажылі. Добра. Лячэнне ёсць? Няма. Strike attacks are no good here. Ён літаральна не можа нічога з гэтым зрабіць, але можам выкарыстаць хоць вогненную атаку. They're all worn out. Time for some healing. Бо амаль усю паці забілі. Thanks. Will this work? Just watch. You're the best. Усё. Нармалізавалася сітуацыя. Атрута. Ці працуе на яго яна? Хутчэй за ўсё не. Не ведаю, чаго я чакаю. Give him hell. Зноў прабіваем фізічнымі. Все равно без розніцы. My persona's ready. Чакайце, у яго няма статусу? Не паказвае, што у яго ёсць статус. Паляпшэння. Looks like I'm up. З ялавічынай усё складана. And now, Так. persona. Вось ёсць атака. Хоць штосьці Кен можа зрабіць яму. Але зноў жа, гэта ўсяго недастаткова, гэта фігня. Толькі не забей. What's the plan? Калі даходзіць чарга да Джунпэй, на жаль, у яго заўсёды не хапае зараз здароўя, каб нармальную атаку нанесці. Ніяк трапіць у яго не можам. Што ж такое? Што ж ты будзеш рабіць? Learn this. Кен насамрэч неблагі можа быць хіл. Я неяк не разлічыў, што ўсё ж такі у яго ёсць моцнае... Ён можа падымаць персанажаў. It's my turn now. Я думаў, у яго такого магчыма няма. Я нешта не заўважыў яе тады. Seriously? Yukari-chan's down. She's in
Ну, не забивай. Малайчина. Can't stop now. Карты Джунпэй ўсё ніяк не з'яўляюцца. Дык што ты будзеш рабіць? And now? Oh no! Ды што? Да як у яго трапіць-то? Now's Алера. the time. I won't lose. Скокавай ён. Внісь. 4 атакі ў цябе не прайшло. Ой, зараз дакладна кагосьці заб'юць. Oh no! You've got to get up somehow. Everyone. Так. Мінус персонаж. What's next? Нарэшце. What about does it? No shadows detected. — 70 ўзровень у галоўнага персонажа. Damn, I'm getting jacked. Регенерацыя. 6% максімальнага здароўя. Мне падаецца, вось гэтую яго можна атаку замяніць, бо яна ніяк не паляпшаецца ўвесь гэты час. Слабая атака огненная па ўсіх ворагах. Добра, каб шукаць слабасці, але гэта не вельмі галоўнае. Які гэта быў паверх? Я зараз не сачыў. 225. Атрымліваецца, на наступным гэта пераход у новую лакацыю. І зараз вялікае пытанне, ці... Калідор манат. Яна не знікне, таму я хутчэй за ўсё бы пайшоў у яе пазней. У нас літаральна не засталося рэсурсаў. Yo, check out that. О, яшчэ адзін купар. Hey. All right. Так, Джунпэй, ты атрымаў новую броню. А ці рэальна яна табе патрэбна? Высокая верагоднасць контратакі. Мне падаецца, у нас была... Так, у нас была нешта на высокую верагоднасць крыта. Не бачу, дзесьці было рэгенерацыя. А чаму? Я ўпэўнены, я бачу. Нет. Вось, знайшоў. Верагоднасць скрыта падвышаецца. Вось яна Джунпэю патрэбна. Далей магчымасці. Кен, калі ласка, палячы ўсіх. Дзякуй, Кен. У цябе раманат не ідзем, глядзім, што нас тут на паверсе. This is... О, блин. Ну так, яна апынулася зачыненай, гэта пракаментавала Фулка. Уваход у новую лакацыю, якая хутчэй за ўсё выглядае па-іншаму. Што ў нас за дакумент будзе ў гэты раз? Справаздача прагрэса. Першы перыяд. Тэставыя суб'екты разваливаюцца... Чакайце-ка, лепей я прачытаю, а потым, бо неяк мова такая складаная, у мяне галава нешта нават баліць. The subject deterioration while developing their potential was severe, but the test drugs have been effective. Remaining physical strain has not interfered with the research. Additionally, the research of terror — гэта даследаванні ўжо людзей з персонамі. А тэставыя суб'екты — гэта хутчэй за ўсё вось гэтая першая групоўка стрэга, якіх супраць іх волі далі ім персон. Так, яны даволі deterioration, гэта по тыпу як распаданне, нешта такое мне, наколькі памятаю, перакладаецца. То бок яны пачалі атрымліваць яны атрымлівалі нейкія пашкоджанні ў працэсе раскрыцця свайго патэнцыялу, то бок персон. І тэставыя наркотыкі, якія ім давалі, яны трошкі дапамагалі, лекі. Фізічныя strain, по тыпу фізічныя болі не перашкаджалі даследаванням. Таксама дадатковае даследаванне тэургіі хутчэй за ўсё дальше ідзе і на гэтым скончваецца. Што там пра тэургію мы ўжо не ведаем. Тэургія — гэта стан псіхалагічны, вельмі такі ўзбуджаны стан. I feel like I'll be fine as long as I'm with all of you. I
feel the same way too. Ну, добра. Ідзем да выхаду, бо ўсё роўна мы далей не прасунемся, пакуль нам не скажуць, што можна прасунуцца далей. Good. Добра. Мы нарэшце дагналі ўсё па гэтаму па тартару, бо мы адставалі трошкі. Шмат грошыкаў яшчэ далі. Thunder Skies атрымлівае 1000. Гук усё роўна нейкі дзіўны, але добра. Very well then. Oh, hello. Так, я жадаю скончыць. Everyone, listen up. Адразу ў пятніцу. Экзамены пачынаюцца з панядзелка. Там прыкладна тыдзень будзе экзаменаў, і мы прапусцім цэлы тыдзень. Просто літаральную пару катсцэн. What? А хутка канец свету, так? Але экзамены ніхто не адмяняў. Вось адказ на гэта я не памятаю. Лайвс, добра. Зараз гульня пераходзіць у рэжым, ну, для тых, хто не ведае. У нас ёсць два моманта ў гульне. Мы у тартары змагаемся і займаемся звычайнымі справамі кожнадзённымі. Вось, зараз мы пакрыху падвышаем адносіны з персанажамі іншымі. Гэта таксама дапамагае нам у бойках у тартары. Давайте пабавім трохі час з Міцуру. I think I've acquired a taste for fast food. Падсела на фастфуд уже зусім. The other day I had the urge to ride my motorcycle out at night to buy some. It's your fault that I'm having these temptations now, you know. Яна дзяўчына з вельмі багатай сям'і. Яна наследуе зараз у гэты пэўны момант у яе ідзе працэс перадачы яе спадчыны ад яе таты да яе, уся карпорацыя Кіріджа. І вось яна бавіць з намі час у фастфудзе. We both sleep under the same roof. There's no point in stressing over it. And besides, I just need to steel my resolve. Say, I have just one favor to ask. Could you continue to show me new places like this? Just until graduation. I'd like to see more of this world that I've been so blind to. Or is that too selfish a request? Thank you. Let's make some wonderful memories with what little time we have left. You've taught me so many new things. Whether you're taking command in battle or just talking with me like this. As long as I have these memories of you, I'll be all right. Or so I hope. Я нават не заўважыў, як мы ўзровень адносін з ёй падвысілі ўжо да 7. You promised me your time. I'd like you to make good on that. I see you're back. I think. Ён гаворыць пра, ну, усіх бянтэжыць зараз статус па сітуацыі іх. Ну, з цемрай, не з цемрай, з ценямі. І тое, што літаральна у нас няма ніякіх варыянтаў. Я ішоў у Тауэр з надзеяй, што можа быць, мы нешта там даведаемся. Мы даведаліся, але зусім не тое, пакуль толькі две нататкі знайшлі новыя.
Та ну, давайте рыхтоваться до экзаменов. Oh, right. All right. Mitsuru, that section won't be covered on the exam. Міцуру, эту секцию мы не будем проходить на экзамене. Oh, О, бач, sorry. у меня просто проблемы с Some концентрацией. difficulty concentrating. Guess that's to be expected with everything going on. I'm not Гэта чакана з улікам таго, што ўсё адбываецца навокал. У мяне няма імунітэту супраць гэтага таксама. Sorry. Бач, I know we're the ones who invited you to study. гэта мы былі тымі, хто пазвалі цябе вучыцца, але толькі паглядзі на нас. Ты гэтым не павінен ніяк. We're making you worry, aren't we? Мы толькі заставляем цябе бянтэжыцца. Ці не так? Definitely feels like we're the ones getting the most worked up about it. Worked up. Я сполучэнне ні зараз не згадаю. Well, we can't let ourselves be outdone now, can we? Но мы ж не можам дазволіць, каб і нас проста так узялі, абышлі. Rain or shine, this is still the last exam we'll ever take as high school students. All the more reason to Што бы keep ні it on. было, а гэта ўсё яшчэ апошні экзамен, які будзе ў нас у вышэйшай школе. Так што у нас ёсць прычыны, каб зрабіць усё магчымае. You're right. There's no excuse for slacking. It's time to Яны ўсе ведаюць, што і надыдзе кабзда. Праз літаральна 2 месяцы, прыкладна, 2-3 месяцы максімум. І нічога з гэтым яны не могуць зрабіць. Ooh, I see the fire in your eyes. At this rate, I may have to relinquish my position as top student. That said, test results are but a single measure. What truly matters is that we continue to improve ourselves. May we both make this a triumphant finale to our time here. Як яна да гэта адносіцца? Давайце-ка, ну, яна гаворыць аб тым, што рэзультаты, жартавала аб тым, што, магчыма, яна яна з'яўляецца топ-студэнткай школы і пажартавала, што, можа, яе месца хутка займуць. Ось, і прапануе па тыпу зрабіць як трыумфальны фінал іх знаходжання тут, маючы на ўвазе адначасова і вышэйшую школу і адначасова канец сусвету. And who's the one who stoked the flames? I expect you'll see this study session through to make up for that. Well, I think we've dallied enough. We'll need to make up for lost time. Whoa. Didn't realize so much time had passed. Guess I was in the zone. I don't think I've been able to focus this well in a long while. I've just finished reviewing the material. That so? Well, I guess that means we've earned a bit of your respect back. We're almost through this. Keep at it, you two. Cool. Guess that's that. Now all we gotta do is ace the exams. У іх неблага атрымліваецца змагацца з, скажем так, дэпрэсіўнасцю становішча. Зноў яшчэ нагадваюць, што экзамены пачынаюцца з панядзелка. Шмат дат, якія мне вельмі цікавыя. Спадзяюся, гэтага не будзе на экзамене. Так, ці ёсць хто? Не бачу. Літаральна, апошнім часам я не бачу... Я разумею, як я падвысіў ўзровень адносінаў з Кіріджа, бо літаральна адзіны чалавек, які стаіць у калідорах зараз, з кім можна пабавіць час, гэта яна. Яшчэ давайте з ёй больш часу. I'd been interested in seeing that film for a while now. Глядзелі кінонейка. Watch.
While the road trip plot was nothing out of the ordinary, the way the characters expressed their emotions was masterful. When the main character left everything behind to go on a journey, that really struck a chord with me. And then in the final scene, he decided to return to his normal life. I wonder if he was happy. Яе даволі складаны шлях з вось гэтай спадчынай і карпорацыяй. Ёй падабаецца быць вольным чалавекам, але яна таксама і вельмі адказны чалавек. Яна разумее ўсю складанасць гэтага. Яна зараз яна усур'ёз, і яшчэ да гэтага, каб спалучыць увогуле карпорацыю разам, яна павінна выйсці за чалавека, якога яна амаль не ведае. Вось, бо ён знаходзіцца там з нейкай яшчэ часткі моцнай сям'і ў карпорацыі, і яна літаральна выйдзе за старога, ну, можа не старога, ну, чалавека, які значна старшэй за яе. Старэй за яе. Вось, можа 10-20 год, я не ведаю, можа больш. Дакладна там гэта не гаворыцца, але яна гэта ўспрымае як па тыпу неабходнасць, па тыпу трэба стрымаць карпорацыю разам. Гэта спадчына яе таты, і трэба даглядаць за ёй. Вось. Такая вось праблема, і пры гэтым яна даволі свабодалюбівы чалавек. Ёй падабаецца і матацыкл, на якім ён можа проста укаціць куды пажадае. Вось, і зараз яны абмяркоўваюць фільм, у якім чалавек пазбавіўся ад сваёй свабоды і пайшоў абратна, ну, галоўны герой, які падарожнічаў і потым вяртаўся дадому. Вось, скажем так, вяртаўся да нармальнага жыцця пасля сваіх прыгод. І яе гэта бянтэжыць. Have you ever thought of running away to a place like that? Somewhere far away where no one knows who you are? Десь ніхто не ведае, хто ти такі. Може, як неблагая ідея. I see. Sunless Skies. 500 яшчэ. Каб я мог кантраляваць, як яно разваліваецца па гуку, я ўпэўнены, вам таксама разваліваецца. Гэта атрымліваецца не таму, што, ну, адзіная прычына таму, што чамусьці на твічы яна таксама ў мяне разваліваецца, але не заўсёды. А тыпу месца, адкуль я павінен і вы павінны чуць гэты гук узнагароды, ён чамусьці ламаецца час ад часу. Не магу гэта кантраляваць. Калі будзе шмат, я прыцішу часова. I'm not saying I wish to leave everything behind. It's just that every now and then, the things that matter are the very things that hold you back. Зараз разважанне. Час ад часу, яна не гаворыць пра тым, што забіць на ўсё, але час ад часу тыя рэчы, якія маюць вагу, гэта тыя рэчы, якія і трымаюць цябе на месцы. The future of the company, the weight of my responsibilities. Sometimes I even wish that I wasn't shackled by the Kirijo family name. I know. I understand that I can't afford to think this way. Listen to me complaining like this. How pathetic. Talking to you has become something of an outlet for me. I'm sure you're sick of it by now. That's very kind of you. Вось гэтай канфлікты яна зараз прагаворвала ўнутры, то што яна нясе гэтую сваю адказнасць, і пры гэтым яна час часу жадае проста, каб гэтай адказнасці не было. Што такое? Hypothetically, let's say that I was interested in someone right now. I knew I could never be with him, but even so, I couldn't help but harbor these feelings. Would that be wrong? Keep in mind, this is a what-if scenario. Up to me. There you are. Гэта хто? Mitsuru. Магчыма, яе жаніх? I've been looking all over for you. So this is where you've been. Магчыма, я не ведаю. Яна ніколі не гаварыла, наколькі ён, як ён выглядае, альбо наколькі ён I didn't make any plans with you for today. What does it matter?
I managed to secure an opening in my schedule tonight. I'm a very busy man, you know. As a simple student, you're just going to have to work around it. I can't. I've already made plans. Do you know how long I spent looking for you? Don't tell me you have something more important to do than spend time with me. Ён ужо нам докучлівий капець. Why the long face? You're supposed to be my fiancé, you know. Угу. Так, гэта ён і з'яўляецца і женихом будучым. Honestly, I thought you understood our arrangement. If you're going to be my future wife, you'll need to learn some obedience. Угу. Ён яшчэ і зараз їй паслухмяності будзе вучыць. Why must Окей. you and your family always be so difficult? А алкаголікі на фоне дадуць плюс 5 да атмасферы. Гэта не алкаголікі, гэта людзі, якія пастрадалі ад сіндрома апатыі, ад напада ценяў. Well, at least your father's not around anymore, so that's О, ён яшчэ і давіць на... Ой, які ён мудак. Ён яшчэ і пра тату яе ўзгадвае, які загінуў літаральна там пару тыдняў. О, ну добра, што яго тут няма. How dare you say that? Thank you. Who the hell are you? This is none of your business. Get lost. Come on, Mitsuru. You know how this works. Corporate management is not child's play. No matter how smart you are, you're still going to need my knowledge and experience. And the Kirijo group still needs the cooperation of my company. Літаральна ўжо давіць праз тое, што магчымасці яго сям'і і яго веды, ну, без гэтага карпорацыя Кірыча не працягне. Ён проста літаральна займе месца як глава дырэктарата і вось і ўсё. Яму похер. Дурак ён. Good girl, Mitsuru. Ой, блін, які ж мерзотні, а? You would listen to reason. Now, let's go. I've made reservations for us at a luxurious restaurant. All right. I wish you hadn't seen that. Thank you for today. It was quite fun. I'm sorry. Really. Please excuse me. Well, I mean, Come on, Mitsuru, hurry up. By the way, you. Who do you think you are, worming your way into her favor? Гэта ён мне гаварыць будзе. You ought to know. Па тыпу, хто я такі, каб, ну, па тыпу, як гэта, пралазіць у яе сябрын, па тыпу, я пралез тут, каб нешта атрымаць, вось такое параўнанне ён зрабіў. Warming in, карацей, ну, типа, як чарвяк пралез. Commoner like you isn't even fit to breathe the same air. О, блин, у яго яшчэ і комплекс таго, што ён зорка і ўвогуле гэта ты смерд. Кліне падбіваць не зусім, у сэнсе, што па тыпу як кліне, гэта як кліне падбіваць да босса, па тыпу, гэта не зусім тое, ну, фраза не зусім падыходзіць, але блізка. Don't you understand? You're just a nuisance. Ці можна яму ў вока выплюнуць? На жаль, не, у мяне такой кнопкі няма. Unbelievable. Я ж не ведаў, што ён настолькі мерзотны. There's a world of difference between you and us. Mitsuru, take care not to associate with his kind anymore. Я разумею, чаму яна пачала з намі тусіць актыўна. Літаральна ў другой палове гульні. Таму што ёй проста немагчыма слухаць гэтага прыдурка. Enough. Ой, нават і ўсё, разлаваў яе. I said that's enough. I won't let you insult him.
What? Why are you getting so angry? І він літерально ще не розуміє, в чому проблема. This is someone I have a great deal of respect for. If you insult him, you insult me. Mitsuru? What are you saying? You would side with him over me? You said there was a world of difference between you and him. Well, you're right. You can't compare to him at all. He stands on his own 2 feet, challenging fate with his own strength of will. Seeing his outlook on life has inspired and influenced me countless times. I want to be with him. Now. And forever. Окей, почекайте-ка. Гэта неяк that escalated quickly, як говорять у беларускіх вёсках. Што? Окей. Добра. You want to be with him? Мы ўжо романсім Кіріджа Now на and максимум. forever? What are you trying to say? You're supposed to be my fiancé. Are you implying I'm beneath this nobody? Take that back this instant, Mitsuru! It's not too late to ask for forgiveness. Think about the Не, план быў романсіць усіх, але неяк тут хутчэй за ўсё разгортваецца сітуацыя. I want to be with him. You're not the one supporting me in my time of need. The group will do just fine on its own. We don't need help from a weasel like you. Окей, яна разрывае памылку. We'll have nothing to do with each other. І нават без іх кампаніі ўнутры Кіріджа групы яны справяцца нармальна, вось што яна гаворыць. Light of the group to contend with. Get out of here, you Philistine! I don't want to see your face ever again! Пытанне, ці можа іх кампанія працягнуць без Кіріджа групы? Вось гэтае вялікае пытанне. Ён літаральна пабег ужо дзеду клікаць. Що за капздец? I... Окей. Так, добра. Давайте дзесьці на гэтым моманце скончым. Паглядзім, як драма з Кіріджа будзе разгортвацца ў наступны раз. А наступны раз яшчэ невядома, калі будзе. Ён будзе на наступным тыдню ў персоне. І я яшчэ дакладна не вызначыў, які дзень. Так. Я і ў палігамію з баксёрам, бо і Кіріджа з ім таксама нешта неблагі варыянт. Так, давайте захаваемся ў першую чаргу. Працягнем мы стрымы у нас, як звычайна, кожны будні дзень. І па магчымасці ў выходныя. Заўтра у нас The Long Dark і апошні дзень галасавання за гульню на пятніцу. Пакуль што перамагае The Invincible, не на вялікую колькасць. Там даганяюць Yooka-Laylee і Sunless Skies вельмі блізка да гэтага. Вось. Так што яшчэ не вызначана, во што мы будзем гуляць у пятніцу. Там паглядзім. Вось. А зараз я пагляджу, хто у нас што робіць. Я бачу толькі ікуткі, Spirit City гуляе. А можа быць, у нас ёсць нехта на Ютубе яшчэ. Не бачу. Малаточак гуляць будзе, я так разумею. Не, это, пачакайце, гэта не сёння. Да, так, ўсё правильно. Сённяшняя дата будзе стрыму малатка праз 40 хвілін, таму калі вы жадаеце пабачыць малатка, вам прыйдзецца яшчэ пачакаць. Давайте я вас адпраўлю да ікуткі. Sunless Skies на першым месцы, пачакай-ка. Няўжо, дай-ка мне, каб яно праматалася ўніз. Або давайте я просто зазірну. Так, Sunless Skies на першым месцы. Так, ачмурэць. Не заўважыў, як паскачыў. Добра, Sunless Skies на першым месцы. Там барацьба будзе такая, заўтра ўжо паглядзім, хто пераможа. Добра, давайте я вас перадам ікуткі. Сам пайду займацца яшчэ сваімі справамі. Я жадаю вам добрага вечара, і мы пабачымся заўтра.
Рейд рыхтуецца, яшчэ 5 секунд. Добрага вечара. Уляцелі.